пэўным здзіўленнем для сябе даведаўся, да, што Бабарыка запусціў такую тэму, што трэба нам запусціць рэферэндум пасля выбараў, да, рэферэндум аб вяртанні Канстытуцыі 94-го года. Так, я вам хацеў спасылачку ў апісанні ўкінуць. Зараз я ее ўкіну, 1 секунду, і мы працягнем. Каб не быць галаслоўным, да, і для тых, хто будзе глядзець гэты стрым у запісе, паглядзіце добры артыкул, разбор Тутбая пра рэферэндум, пра Канстытуцыю 94-го года, што яна сябе ўяўляла. Што яна сабе ўяўляла ў 2 словах, то бок там рэальна была зусім другая канстытуцыя. Мэраў гарадоў абіралі з ліку саветаў дэпутатаў, удзельнікаў саветаў дэпутатаў, а не так, як зараз Лукашенко назначае. У нас зараз мэраў няма, так, у нас есть старшыні выканкаму, назначаныя зверху. Прэзідэнт не мог распусціць парламент, і ўвогуле там у парламента было нашмат больш паўнамоцтваў, чым зараз. Больш за тое, для ініцыявання рэферэндума па змене Канстытуцыі дастаткова было 150 000 галасоў, а зараз стала 450, выяўляецца сабе, тысяч. Ну, то бок Лукашенко тупа ў 3 разы складаней зрабіў все астатнія змены Канстытуцыі. 3 разы ускладніў магчымасць унясення зменаў у Канстытуцыю. Вось. Карацей кажучы, была такая нармальная ліберальная дэмакратыя, прынамсі на паперы ў гэтай канстытуцыі, яе не стала. Стала суперпрэзідэнцкая рэспубліка. І ў цэлым, канешне, калі браць вот эту шкалу прагрэсу, да, то, канешне, я лічу, што вяртанне Канстытуцыі ўзору 94-го году гэта был бы плюсам для краіны. Было б крокам наперад. То бок гэта і раздзяленне ўладаў, і дэцэнтралізацыя ўладных паўнамоцтваў на месцы, што для нас вельмі важна, да, і большы адсотак нарадаўладдзя, і гэтак далей, гэтак далей. Але давайте падумаем, навошта Бабарыке зараз гэта? Да, калі ідуць увогуле прэзідэнцкія выбары. Па-першае, пішуць, што ёсць такое меркаванне, я з ім згодны, што ён імкнецца захаваць сваю базу прыхільнікаў на паслявыбарную працу. І то бок, каб вот эта вось супольнасць, да, якую ён вакол сябе сабраў, гэтыя актывісцкія колы, каб яны там не швэндаліся без працы пасля выбараў, не разбегліся па сваіх куточках, а працягвалі нейкі палітычны движняк. Гэта першае. І другое, каб самому утрымацца ў палітычным полі і уцягнуць у палітычную актыўнасць, прытым на сваіх умовах, пад сваім брэндам, як мага больш народу. Вось гэта 2 мэты, да, якія як бы відавочна бачныя ў Бабарыку. Мне падаецца, што гэтая ідэя, гэтая зацея не своечасовая, як мінімум, а як максімум шкодная. Чаму? Навошта пачынаць тое, што відавочна праваліцца? Разумееце, вось ты на пачатку шляху, а любы чалавек, які мае хоць крыху разумення нашай палітычнай сістэмы, бачыць, што ў канцы шляху правал. Ну, то бок адмова. Ніякага рэферэндума нават не пачнецца. Калі яны, палову подпісаў за Бабарыку заблакавалі, ці там не палову, нават больш, чым за палову. Ну што ім варта адбракаваць гэтыя 450 000 сабраных подпісаў? То бок, нафіг табе ісці па дарожцы, калі ты бачыш, што ў канцы гэтай дарожцы проста, яма, у якую ты абавязкова звалішся. Ну вось гэта, проста максімум нонсенсу, да, максімум абсурду. Я лічу, гэта неправільна. І як гэта будзе выглядаць, гэты правал? Бабарыка, ягоная каманда збіраюць 450 000 подпісаў. Прыносяць іх Ярмошынай, а Ярмошынай ведаеце, што говорят? Ідзіце на Х. Вось, толькі слова на літару Х яна скажа цалкам. Усё. Просто таму, што можа. Ну вось, потому што яна Ярмошына, і таму, што каманда Бабарыкі, яны нічога і не зробяць за гэта. Разумееце? І у мяне пытанне. Падумайце самі, як людзі на гэта адрэагуюць, як павядзе сябе актыў. Да, людзі, якія некалькі месяцаў хадзілі па гэтых кватэрах, збіралі гэтыя подпісы, нечым натхняліся, у нешта верылі. Яны сабралі, ім скажаце, ідзіце нафіг. Я думаю, гэта справакуе вельмі моцную апатыю і неверы ва ўласныя сілы. Бо калі ты нешта доўга рабіў, і табе сказалі, потым взялі вынікі твоей працы, просто спусцілі ў унітаз,
Яшчэ зрабілі так 2 разы, да, першы раз з подпісамі за Бабарыку, другі раз з подпісамі за рэферэндум. Ну, мне падаецца, гэта матывуе на нейкую, на нявер'е, на апатыю. Чаму не рабіць тое, што дасць вынік? Замест таго, каб рабіць тое, што дасць вынік, робяць тое, што загадзя, вядома, прывядзе да фіаска. Я не разумею. Гэта для мяне вельмі дзіўна. Чаму з усіх варыянтаў таго, што можна рабіць пасля выбараў, што можна рабіць у прамежку між буйнымі электаральнымі кампаніямі, было абрана менавіта заведама загадзя правальная ідэя. І гэта яшчэ адзін крок, яшчэ адна адзнака памылковай стратэгіі вось это Бабарыка і Цыпкала. Памылковай у тым сэнсе, што яны садзяцца гуляць за стол з шулерамі. Вось уявіце сабе, ты выходзіш гуляць у футбол на поле. Поле прыналежыць твайму суперніку, нават не суперніку ў дадзеным выпадку, а ворагу. Мяч належыць твайму ворагу. Права прымаць правілы належыць твайму ворагу. І больш за то, ён можа гэтае правіла ў любы момант мяняць. Зараз адкажыце мне на пытанне. Ты выйграеш ці твой супернік? Ну, канешне, выйграе супернік. Таму што, у яго усе козыры на руках. Ён вырашае усе правілы. Альбо, як не ведаю, выходзіць на вайну, і 2 генералы перад гэтым казаць: ладно, хадзімце на вайну, будзем ваяваць, да, толькі я вырашаю, хто як можа іграць. Хто можа якую зброю карыстаць. Я яшчэ вырашаю, хто калі можа пачынаць атаку, а хто не можа. І вось па маіх правілах ты можаш пачынаць атаку, ты можаш атакаваць толькі 15 хвілін у дзень, а я магу атакаваць 24 гадзіны ў дзень. Ну і хто з 2 генералаў выйграе вайну? Дык вось, Ермошына і Лукашенко тут якраз той бок, які ўсё вырашае. Усе цалкам інструменты ў іх у руках. Навошта лезці к ім, каб яшчэ раз атрымаць па мордзе? А атрымаюць абавязкова. Як атрымалі зараз, да? Масавая рэпрэсія — это міф. Міф? Ну хорошо, пачакай 2 тыдні. Ну вось табе і міф, сидзіць зараз на амерыканцы, да? І мяне гэта проста здзіўляе. Навошта вось адзін раз ты, это як, не ведаю, мышы плакалі, кололись, но продолжали жрать кактус, да? Вось один раз ты сунул палец в розетку, тебя там долбануло, ты такой: ай, больно. Не, ну суну другой раз, а вось інший раз не долбане. І опять сунешся і долбе. Трэба ж неяк вучыцца, да? Нават малпы, да, калі іх не ведаю, там, б'юць там падчас нейкіх там, да, бесчалавечных эксперыментаў. У адным месцы б'юць токам у адной кармушцы, яны ўжо тую кармушку не пайдуць, пашукаюць іншую. Разумееце? Ну малпы нават вучацца. Чаму мы не хочам вучыцца? Такім чынам, так мала таго, што гэта будзе чарговы правал, фіаска і атрыманне па мордзе, дэманстратыўная плюха. На працягу некалькіх месяцаў, некалькі соцень, а магчыма і тысяч людзей будуць траціць гадзіны і гадзіны свайго часу на загадзя пустую рэч. То бок усе іхнія высілкі, а гэта рэсурс, сябры, гэта рэсурс, ён абмежаваны, яны будуць проста змарнаваныя. Можна параўнаць з працай движка в холостую. Бензин то паліцца, але ён працуе ў холостую. Замест таго, каб ты спаліў 50 літраў бензина, бензобак, да? Ты мог бы, праехаць 250 кіламетраў, але ты просто не выжимал сцепление, ты просто ціснуў педаль газа, і оно працавала в холостую. Разумееце, вось тое ж самае прапануе Бабарыку. Працаваць гэтым тысячам людзей у холостую на працягу некалькіх месяцаў, каб потым ім паказалі фігу чарговы раз. Гэта максімальна нерацыянальнае расходаванне чалавечага рэсурсу. А чалавечы рэсурс, як я ўжо некалькі разоў сказаў за сённяшні дзень, ён абмежаваны. Да яго трэба проста бережна ставіцца, разумееце? Проста настолькі ашчадна, настолькі берагчы кожнага чалавека. Зараз реально кожны штых на вес золата, ён заўсёды быў. А дасведчаныя актывісты, да, яны тым больш на вагу золата. Трэба берагці гэтых людзей і сачыць за тым, каб яны не ўпадалі ў апатыю, ў нявер'е. Таму мне гэтая ідэя, конечно ж, не падабаецца. Ёсць шмат варыянтаў, як скарыстаць гэтыя тысячы чалавека гадзін на большую карысць для пераменаў. Напрыклад, гэта толькі мае, скажем так, троху дылетанцкія разважанні, да? Я не маю столькі рэсурсу, колькі Бабарыка. Што можна б зрабіць, вось літаральна то, што за 3 хвіліны надумаў, да, навскідку.
Гэта стварэнне нейкіх тэрытарыяльных грамад, аб'яднанне людзей для рашэння розных лакальных праблемаў. Дарэчы, гэта спрабуе рабіць доўгі час гавары праўду. Там скамейкі пакрасіць бабулям, там дзіцячую пляцоўку. І ведаеце, калі б яны былі яшчэ не такімі прадажнымі, я б сказаў, што насамрэч ёсць здаровае зерне ў гэтай працы. І яны разумеюць, для чаго яны робяць. І Дмітрыеў, хаця ён і нягоднік, і як бы так выразіцца памягчэй, несумленны чалавек абсалютна, але ён далёка не дурань. Ён разумее, на якую перспектыву ён працуе. І тое ж самае можна было зрабіць. Да зрабіце вы вашымі гэтымі чалавека-гадзінамі, якімі вы валодаеце, якімі, я думаю, нават ніхто на сёння не валодае, зрабіце вы аб'яднанне бацькоў дзяцей, якія навучаюцца ў школах. Што калі пачнуцца паборы ў школах, гэтыя бацькі салідарна бабах, і взяла вся школа не заплатила. Як вам такое, Ілон Маск? Акцыя непавінавення, акцыя. Гуртаванне людзей, гуртаванне. Вучацца людзі адстаиваць свае межы, вучацца. Альбо, не ведаю, зрабіце вы аб'яднанне па дамах, напрыклад, людзей. Вот не ведаю, на якой глебе здесь можна зрабіць. Да на глебе хаця б добраўладкавання свайго дворыку, да, напрыклад. Да 1000 можна, ну, зараз у меня не так добра фантазія працуе, да, вось я прыклад з бацькамі прывёў. Гэта рэальна актуальная праблема. Паборы ў школах, на якой можна рэальна не толькі што людзей падняць, але і сабе нават палітычных ачкоў зарабіць, калі ты зможаш навучыць гэтых людзей адстойваць свае, напрыклад, фінансавыя інтарэсы. Вось, зрабіце вы адукацыйныя кааператывы. Вось зараз, калі ласка, вось добры прыклад. Нейкія там айцішнікі ўзяліся вучыць, перавучваць людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Альбо зрабіце вы цэнтр дапамогі, працоўнай дапамогі людзям, якія пацярпелі ад каранавірусу, страцілі працу. Напрыклад, сидзіць там 5 спецыялістаў, адзін айцішнік, адзін там, не ведаю, слесар, адзін веб-дызайнер, адзін будаўнік, не ведаю, адзін рамеснік нейкі, да, там і адзін повар, напрыклад. Да? І вучаць бясплатна людзей, рыхтуюць іх да падрыхтоўкі, ну, для таго, каб маглі працаваць, да? Выйсці на рынок працы і тым самым захаваць свой, як бы, заробкі для сябе. Да вас людзі з рукамі, з нагамі аторвуць за гэта, бо вы дапаможаце, і бабарыку таго ж, да, там проста расцалуюць за такую ініцыятыву, бо ён дасць людзям магчымасць выжыць. Вось гэта, напрыклад, адзін з варыянтаў, што можна рабіць замест рэферэндуму. Запускаць рэальныя сацыяльныя праекты ўзаемадапамогі. Гэта і гуртаванне, гэта дазваляе і сабе зарабіць палітычныя ачкі, і прыблізіць перамены, да, бо гэта я ўжо гэта разжоўваў неаднаразова ў стрымах. Гэта тыя нізавыя супольнасці, на якіх будуюцца любыя перамены, любыя рэвалюцыі. І ў той жа час стварыць грамадскую супольнасць, разумееце? Вось такія хаця б рэчы, гэта адзін варыянт. Можна, вось, што б я стварыў, да, вось, што мне кажется актуальна, гэта рух у абароны свабоды слова, да, дабіцца стварэння нейкай дыскусійнай пляцоўкі, месца, дзе маглі б усе выказвацца. Вось Лукашенко нам увесь час абяцае, што вось мусіць быць там гайд-парк, дзе кожны можа выйсці і сказаць: абяцаеш, рабі. Вось далабіраваць за такой ступені, што было ў Беларусі месца, дзе кожны мог бы прыхадзіць і казаць все, што яму ў галаву думаецца. І свабода слова, насамрэч, это самае важнае з усіх грамадскіх свабод, бо на ёй грунтуюцца усе астатнія свабоды. Друку, сходаў, веравызнання, выбарчыя правы, усё гэта грунтуецца на свабодзе слова. Не можаш казаць свабодна, саджаюць табе за выказванне, все, ніякай палітычнага жыцця ад гэтага больш быць не можа. Это другі варыянт, што можна рабіць, да, замест вось гэтага рэферэндуму, маючы шырокія магчымасці і актыў, які ты хочаш чымсьці заняць. І стварэнне незалежных прафсаюзаў, трэці момант, да? Тое, чаго няма, тое, чаго не хапае, і тое, што можа рэальна стаць рухавіком пераменаў. І рабіць гэта можна без прамой канфрантацыі з рэжымам. Канешне, мусара будуць перашкаджаць, але можна падумаць, яны не будуць перашкаджаць рабіць гэты рэферэндум. Разумееце, там подпісы збіраць. Канешне, будуць пасільна. А тут прапануюць ісці на поле кантраляванае Ермошынай і па яе правілах бегаць. І бегаць з мячом толькі па маршруту, які яна акрэсліла. Разумееце? І па такому маршруту, па якому ты ніколі не заб'еш у яеныя вароты. У чым адрозненні гэтых маіх прапановаў, да, карэнныя, вот, што можна рабіць, да?
каб заняць палітычны актыў палітычна матываваных людзей. У чым адрозненне ад прапановы Бабарыкі? Гэта ўсё крокі, якія можна рабіць, не аглядаючыся на Лукашэнку і Ярмошына, не граючы па іхнім правілам. Гэта жывая творчасць масаў, гэта абуджэнне людзей, гэта не фармалізм, вось як збор подпісаў, да, а рэальная актыўнасць, дзе не проста вот есть вертыкальна ты сказаў, остальные пашлі сабралі подпісы, а гэта такія кропкі, дзе людзі перасекаюцца адзін з адным, вучацца працаваць адзін з адным, сутыкаюцца інтарэсамі, сутыкаюцца думкамі, варацца, знаёмяцца, взаемадапамога, нейкія дыскусіі. Вось што нам патрэбна, чаго нам як паветра не хапае, да? І гэтыя дзеянні, іх можна ажыццяўляць явачным парадкам, ні ў кога не пытаючыся дазволу. І ніхто табе гэтага не забароніць. Ніхто табе не забароніць зрабіць чат для бацькоў, напрыклад, дзяцей у школах, да, там, груп, класаў. Ніхто цябе не забароніць зрабіць суполкі там добраўладкавання двара свайго, да? І не трэба пытацца на гэта дазвол. А тут ты будзеш прасіць дазвол на кожным кроку, уніжацца, прыніжацца, упрашивать, тебя будет увесь час нафиг слать. А можно мы пикет там поставим? Пшел вон. Ну ладно, да. Ну, нельзя, ну хорошо. А там можно пикет поставим? Нет, нельзя. Очень жаль, извините. Но я напишу жалобу. Пиши. Ну, разумеется, вот это вот цирк, який мы назираем уже столькі год. Ось. І тым больш, калі Бабарыка хоча захаваць сваіх прыхільнікаў, гэта дапаможа яму гэта зрабіць. Вось. Конечно, я не думаю, што ён пачне гэта рабіць, усё, у яго іншы план, іншае разуменне. Ты можаш, калі я сказал пра незалежныя прафсаюзы, но банкір, які пачынае рабіць незалежныя прафсаюзы, гэта смешна, конечно, да? Таму што у яго зусім іншы класавы інтарэс, ён прадстаўнік буйнога фінансавага капіталу, ён хутчэй за ўсё доларавы мільянер, і казаць аб тым, што ён зараз будзе за правы працоўных змагацца, гэта смешна. Я проста паразважаў аб тым, куды можна было б прымяніць такую колькасць актывістаў, якія прагнуць дзеяння. Ну, да, хаця я, конечно, як я ўжо сказаў, не ўпэўнены, што Бабарыка мае такую мэту, вось прямо абудзіць нізавую актыўнасць народу. Магчыма, ён проста мае мэту прыйсці да ўлады і абмежаваць актыўнасць людзей роўна гэтымі рамкамі, што калі ён прыйдзе да ўлады, да, ён скажа, ну, все паактыўнічалі і хопіць. Больш не надо, больш зараз у вас есть добры прэзідэнт. Як яно хутчэй за ўсё і будзе. Менавіта таму я лічу, што ніякія прэзідэнты нам і не патрэбныя, мы ўсё здольны рабіць самі. Вось, так ці інакш, хоць я тут яго і пакрытыкаваў, я лічу, што ён усё роўна на сённяшні дзень ахвяра рэжыму, і як з палітвязнем я з ім салідарызуюся і далучаюся да патрабавання яго асвабадзіць. Все, мой асноўны блок, все, што я галоўнае хацеў вам сказаць, на сёння скончана. Зараз чытаю чатик і ўсё. І мы пераходзім у фармат вольнай размовы.